Кніга Псальмаў, Псальм 31. Кіраўніку хору, Псальм Давідаў. На Цябе, Госпадзе, спадзяюся, не асаромлюся навекі. Паводле справядлівасці Тваёй вызвалі мяне, прыхілі вуха Тваё да мяне, паспяшайся, каб выбавіць мяне. Будь для мяне скалой абароны і домам прыбежышча, каб збавіць мяне, бо Ты цвярдыня мая і прыбежышча маё. І дзеля імя Твайго вядзі мяне і кіруй мной. Выведзі мяне з пасткі, якую скрыта паставілі на мяне, бо Ты цвярдыня мая. У рукі Твае аддаю дух мой, Ты выкупіў мяне, Госпадзе, Божа праўды. Зненавідзеў тых, што шануюць марнасці пустыя, а я на Господа спадзяюся. Буду цешыцца і радавацца ў міласэрнасці Тваёй, бо Ты глянуў на пакорлівасць маю. Ты даведаўся пра патрэбы душы маёй, і не пакінуў Ты мяне ў руках непрыяцеля. На прасторным месцы паставіў ногі мае. Злітуйся нада мною, Госпадзе, бо я прыгнечаны. Стурбавалася ў тузе вока маё, душа мая і нутро маё. Бо ў пакутах змарнела жыццё маё, і гады мае ў стагнаннях. Заслабела ва ўбогасці сіла мая, і павысыхалі косці мае. Я зрабіўся пасмешчычам для ўсіх ворагаў маіх, для суседзяў маіх і страхоцем для незнаёмых. Тыя, што бачылі вонкі мяне, уцякалі ад мяне. Я забыты ў сэрцах, быццам нябожчык, стаўся падобным недабітай пасудзіны, бо я чуў нараканні ад многіх, жудасць наўкола. Калі яны сышліся там разам супраць мяне, змовіліся вырваць душу маю. А я на Цябе, Госпадзе, спадзяюся, кажу: Ты мой Бог, у Тваіх руках лёс мой. Вырві мяне з рук непрыяцеляў маіх і ад тых, што пераследуюць мяне. Пралі святло аблічча Твайго над слугою Тваім. Збаў мяне ў міласэрнасці Тваёй. Госпадзе, не дай сумецца мне, бо я клічу Цябе. Хай асаромяцца бязбожнікі, хай яны ў пекла сыдуць. Хай занямеюць вусны і лжывыя, якія нягодныя рэчы гавораць з пыхаю і пагардай супраць справядлівага. Якое вялікае мноства Тваіх даброцяў, Госпадзе, якія Ты прыхаваў для тых, хто спадзяецца на Цябе. Ты учыніў гэта для тых, якія спадзяюцца на Цябе перад абліччам сыноў чалавечых. Пад заслонай аблічча Твайго Ты захоўваеш ад хвалявання людзей, абараняеш іх у палацы і ад языкоў звадлівых. Дабраславёны Господ, бо з'явіў мне міласэрнасць сваю ў горадзе умацаваным, а я казаў у збянтэжанні маім: адрынуты я ад вачэй Тваіх. Але Ты выслухаў голас малення майго, калі я ўсклікаў да Цябе. Любіце Господа усе святыя Яго. Верных захоўвае Господ, а тым, што ў пыхлівасці ходзяць, аддае злішкам. Будьце мужныя і ўмацоўвайце сэрца вашае, вы ўсе, што спадзяецеся на Господа.